Як стала вядома, займалася нелегальным бізнесам група беларусаў і украінцаў. Яны наладзілі часовы ўвоз аўтамабіляў на тэрыторыі Еўразійскага эканамічнага саюза. У мэтах ухілення ад выплаты мытных плацяжоў на аўтамабілях змяняліся ідэнтыфікацыйныя нумары і для эксплуатацыі выкарыстоўваліся рэгістрацыйныя знакі ўжо зарэгістраваных на тэрыторыі ЕАЭС транспартных сродкаў. Устаноўлены удзельнікі злачыннай групы, канфіскаваныя сродкі, якія злачынцы выкарыстоўвалі для перабіўкі нумароў, дакументы. Абавязкі паміж членамі групы былі строга размеркаваны. Адны падшуквалі і прыганялі аўтамабілі, іншыя выраблялі дакументы, трэція змянялі нумары. Затрыманы двое жыхароў Брэста і двое грамадзян Украіны. Адабраны аўтамабілі Toyota і Lexus, якія незаконна ўвезены на тэрыторыю ЕАЭС. Па факце ўхілення ад выплаты мытных плацяжоў групе асоб, якая дзейнічала па папярэдняй змове, распачата крымінальная справа. Супрацоўнікі брэсцкай мытні працягваюць следчыя дзеянні, у тым ліку па высвятленні месцанаходжання раней часова увезеных транспартных сродкаў, накладання арыштаў на маёмасць для спагнання невыплачаных мытных плацяжоў.